Казка пра ката Чарныша і ягоных сяброў. Раздзел 2. На рынку. Раніцай сябры прачнуліся, хутка паснедалі, а потым пачалі збірацца. Шпаркуха памыла посуд. Рыжуха прыбралася на кухні. Кот Чарныш і Кагут узялі неабходнае аснашчэнне. Астатнія ўзялі мяшкі для ежы і грошай. Таксама ўзялі некалькі мяшкоў з ежай і вялікія бутэлькі вады ў дарогу. Ужо была вясна, прырода ажывала. Сонца вызірала з-за пагоркаў. Усе спяшаліся на карабель. «Чарнышу, ты ўзяў гранат?» – спытала Рабуха. «Рабуха, ты можаш пражыць дзень без граната? Ты ў хуткім часе набудзеш 10 кілаграмаў. Але ўсё ж, там ёсць некалькі штук. Хітруня нясе». «Хітруня?» «Яна не з'есць усё», – дадаў Кагут. «Лепш, калі ласка, дапамажы ёй несці». Хітруня падміргнула Рабусе, Рабуха дапамагла. Карабель быў недалёка, таму каманда неўзабаве была ўжо на месцы. Яны паднялі ветразі і рушылі. Ім трэба было плыць увесь дзень і ноч, і позна раніцай сябры прычалілі да 4-го вострава. Гэта быў гандлёвы востраў. Таму туды прыбыло шмат караблёў з усяго марскога наваколля. «Бананы! Я бачу бананы!» – крыкнула Рыжуха. «А я бачу Джорджа!» – крыкнуў Кагут. «Джорджу, сябра, як справы?» «Хе-хе-хе! Прывітанне, прывітанне!» – радасна загалгатаў у адказ Джордж і пайшоў яму насустрач. Джордж – гусак з 7-го вострава. Ён прыплывае сюды закупацца са сваёй сям'ёй і сябрамі-гусакамі. «Як у цябе справы, Джорджу?» – спытаў Кагут. Гэта зіма была цяжкай. Што тут скажаш? Ледзь не штоночы даводзілася паліць у печы, але дзякуй Богу. Всё добра, малыя даволі выраслі за зіму. Корму трэба ўжо купляць значна больш. Гэта зразумела, мы таксама перажылі зіму з некаторымі цяжкасцямі, але ў цэлым усё цудоўна. Рады гэта чуць. «Фіялетавы гранат!» – закрычала Рабуха. «Я ніколі не бачыла нічога падобнага!» Рабуха пабегла, астатнія паспяшаліся за ёй. «Мне таксама трэба спяшацца за сваімі. Я быў рады пабачыцца з табой, добры гусача. Да сустрэчы!» «Канешне!» – спакойна вясёлым тонам пагадзіўся Джордж. «Здароў, Джорджу!» – махнуў лапай кот Чарныш. «Прывітанне!» – махнула крылом Чарнышка. «Добры дзень!» – ужо звярталася Рабуха да качкі, якая была прадавачкай. «Колькі каштуе?» «5 копеек за 1 кілаграм». «Дорага!» – вырвалася ў буркі. «Але гэты гранат з далёкага 31-го вострава, пакуль што ён толькі там», – лагодна заўважыла прадавачка. «Бяром, бяром!» – Рабуха не стрымлівалася. Пакуль Рабуха купляла, кот Чарныш нешта казаў. «Шаноўныя куры, разыходзімся па 2, купляем, што каму трэба, дапамагаем адна адной. Праз 3 гадзіны сустрэнемся вось там, каля крамы з салодкімі напоямі. Дамовіліся?» «Так, так, ко-ко!» «Кагуце, пойдзеш са мной?» «Я бачыў карабель Мурзайлы, хачу яго знайсці. Не бачыў я яго з кастрычніка, восенню ён меў цікавую ідэю, хацеў бы даведацца, як у яго справы». «Не, дзякуй, я пайду з Буркай і Бялухай, дапамагу ім, аднак, калі ласка, перадай яму маё прывітанне». «Добра, дамовіліся. Усім добрага часу», – сказаў Чарныш і паспяшаўся у толькі яму вядомым кірунку. У квоце атрымалася знайсці духмяную пшаніцу, Кагут, Бурка і Бялуха купілі дастаткова кукурузы, Рабуха і Чарнышка купілі насенне, яшчэ трохі чырвоных гранатаў. Рыжуха і Шпаркуха знайшлі сваё любімае месца, дзе куплялі ячмень, бо ні ў якім іншым месцы не хацелі яго набываць. Хітруня была з квоцяй. Яна не была пераборлівай у ежы. Хітруня таксама купіла ўсялякае насенне для таго, каб засеяць іх агарод на першым востраве. Засявалі агарод звычайна на працягу красавіка-траўня. Чарнышу ўдалося знайсці свайго старога сябра ката Мурзайлу і пагаварыць з ім. Кот Мурзайла жыў на 3-м востраве. Гэта быў кот з выразным цёмна-шэрым колерам. Праўда, раней ён жыў на 2-м востраве. У кастрычніку Мурзайла расказаў Чарнышу, што ён з мясцовымі катамі мае намер зрабіць пякарню, наладзіць вытворчасць. З размовы Чарныш зразумеў, што планы Мурзайлы сталі толькі больш вызначанымі. Мурзайла падзяліўся яшчэ некаторымі актуальнымі думкамі.
Чарныш таксама падзяліўся некалькімі парадамі, потым яны разышліся. У прызначаны час усе сабраліся ў прызначаным месцы, выпілі смачных напояў і пайшлі да карабля. «Хітруня, ці ёсць збожжа для пасеву?» – спытаў Чарныш. «Ёсць, я не забыла пра яго. Мы зараз усё аднясём, потым купім хлеба, масла і яшчэ нешта, а потым адплываем». Так і зрабілі. Чарныш паспеў купіць яшчэ некалькі кніг дадаткова. Адплылі ўвечары. Перад адплыццём павячэралі. Падчас вячэры паспела зайсці на кароткую размову квоціна сяброўка Аленуха з другога вострава. Ко. Быў канец сакавіка. Сонца ўжо прыемна свяціла. Сябры плылі дадому на першы востраў. Яны размаўлялі пра яркія ўражанні дня на гандлёвым востраве.